Ручаёк і дуб. У гэтым куточку лесу раслі высокія стромкія бярозы, косы якіх паволі спадалі долу. Цягнуліся да сонца карабельныя сосны, гойдалі зялёнымі шапкамі кашлатыя елкі, а яшчэ на паляне рос магутны дуб, які памятаў многае з таго, што адбывалася тут за апошнія 100 гадоў. У зацені векавых дрэў драмала цішыня, і толькі ранкам абуджаў яе птушыны гоман і спеў. Грыбы і ягады ў гэтых мясцінах мелі гаючую сілу. Дзед Міхась, калі бываў у лесе, заўсёды наведаваўся сюды, каб пасядзець пад дубам на вялікім валуне, пагутарыць з ім пра жыццё, задаць яму пытанні і самому даваць на іх адказы, папіць вадзіцы з ручайка, які паўкругам абгінаў паляну і сцякаў за пагорак. Заходзілі сюды і дзікі, каб паласавацца леташнімі жалудамі, ды палахлівыя казулі на вадапой. Уцякаючы ад лісы, зайчык прыпыніўся, каб перавесці дух, наблізіўся да ручайка, каб наталіць смагу, ды дзе там ручаёк зафыркаў на яго, зазвенеў, ажно пырскі паляцелі ва ўсе бакі і гукнуў: «Не чапай мяне, не пі з мяне вады, ты не мой сябра». Зайчык разгубіўся, з ім ніхто так ніколі не размаўляў. Матуля вучыла быць ветлівым і з павагай ставіцца да тых, хто побач. З ручайком такое здаралася і раней. Ён мог пакрыўдзіць любога, нават сябра, і не звярнуць на гэта ўвагі. Лясныя жыхары вырашылі прывучыць зазнайку, не размаўляць і не сябраваць з ім. Ручаёк толькі пасмяяўся з іх змовы. Хацеў паведаміць пра гэта Рамонку, які рос побач, але той адвярнуў сваю галоўку ў іншы бок. Нават лісток, які адарваўся ад бярозкі і ўпаў у ваду, адмовіўся сябраваць з ім. Учапіўся за травінку каля берага. Так мінуў дзень, два, цэлы тыдзень. Засумаваў ручаёк, ён ужо не так звонка бруіў цераз каменьчыкі. Не было чуваць яго песенькі, не прыходзілі на вадапой звяры, і нават калючы вожык, пераходзячы ў брод, не вітаўся з ім. Магутны дуб назіраў за ўсім, што адбывалася на лясной паляне. Ён мог даць параду, але быў мудрым і хацеў, каб ручаёк сам зразумеў сваю памылку і ва ўсіх папрасіў прабачэння.